Трансплантация у Беларуси, перасадка маціцы и монополия на подбор доноров. Запалохали турмою для бацькоў. Дзіця вынесла махлярам 200 тысяч долларов. И вода сыходзіць, засуха б'е па энергетыцы і рэках. Гэта аб'ектыў, Анастасія Русецкая. Вітаю спадарства і запрашаю. У Беларусі дазволілі перасадку маціцы і наднырачнікаў. Міністэрства аховы здароўя пашырыла афіцыйны спіс органаў, дазволеных для трансплантацыі. Замест ранейшых 27 пазіцыяў цяпер у пераліку 36 найменняў. Акрамя таго, дзяржава фактычна манапалізавала гэты прыбытковы бізнес. Паводле новага дакументу займацца падборам донараў будзе выключна Менскі цэнтр транспланталогіі. Ці змогуць беларусы масава скарыстацца паслугамі айчынных спецыялістаў з улікам таго, што ў чарзе вялікая колькасць замежнікаў, якія гатовыя плаціць за аперацыі валютаю. Зміцер Смак. Перасадка маціцы вельмі складаная хірургічная аперацыя, якая дапамагае нараджаць дзяцей абсалютна бясплодным жанчынам. Першымі яе зрабілі шведскія хірургі 12 гадоў таму, і вось цяпер такую перасадку дазволілі і ў Беларусі. Акрамя жаночага рэпрадуктыўнага органа ў спісе яшчэ 9 новых пазіцыяў, ад перыферыйных нерваў да наднырачнікаў. Аднак новы дакумент не проста пашырае спіс органаў, ён замыкае ўсе працэсы на адной структуры. Менскі навукова-практычны цэнтр транспланталогіі атрымаў манаполію на падбор донараў, а гэта значыць і вельмі прыбытковы бізнес. Колькі дакладна гэты цэнтр зарабляе на перасаджванні органаў, замежнікам не паведамляюць, але вядома, што трансплантацыя складае значную частку экспорту медычных паслуг, які расце нягледзячы на санкцыі. За минулы год замежнікі пакінулі беларускім дактарам больш за 50 мільёнаў долараў, бо ў нашай краіне прапаноўваюцца прывабныя ўмовы. Танней, чым у той же Нямеччыне, той же США, не заўсёды яны глядзяць на тыя ж самыя блокеры, якія ёсць у США. Напрыклад, у США там можа летець праграмы трансплантацыі, калі заўважыць, што ты там один раз там алкаголь ужыў. Самае галоўнае, ні ў Нямеччыне, ні ў ЗША няма прэзумпцыі згоды донара. У Беларусі, калі чалавек не напісаў пры жыцці афіцыйнай адмовы, ягоныя органы могуць выразаць пасля смерці аўтаматычна. Насамрэч, такая практыка існуе ў некаторых іншых еўрапейскіх краінах, напрыклад, Францыі, але там за працэдуру сочаць незалежныя арганізацыі. Таму сітуацыя, калі француз чакае ныркі, а яе перасадзілі багатаму замежніку, немагчымая. У Беларусі адзін цэнтр кантралюе чаргу, размяркоўвае органы і сам робіць дарагія перасадкі замежнікам. Калі мы парушым гэты давер, гэта проста таму, што і беларусам не будзе хапаць органаў, таму што усе будуць па дэфолту адмаўляцца, што, не дай бог, мяне там у бальніцы не прыдушылі, чтобы мы там печань забраць. Гэта размеркаванне вельмі важна, і, на жаль, грамадскага кантролю у нас няма. Просто таму, што у нас няма грамадскіх арганізацый, можна зараз скіраваць БРСМ, прафсаюзы, дзяржаўныя, нешта угоднае, но гэта будзе такі ж самы дзяржаўны кантроль, бо вам сказалі, што так, значыць так, падпішыце гэты ліст. Адзіны высокакласны цэнтр для трансплантацыі толькі падкрэслівае праблемы беларускай медыцыны, канстатуе эксперт, бо за гучнымі навінамі пра магчымую перасадку маціцы хаваецца галоўная прычына смяротнасці – інсульты ды інфаркты. Паводле Сусветнай федэрацыі сэрца, беларусы паміраюць ад сэрцава-судзінных захворванняў у 3,5 разы часцей за немцаў і ўдвая часцей за палякаў. Траціна пацыентаў з інфарктам нават не мае доступу да лячэння, якое ў краінах еўразвязу ўжо даўно зрабілася базавым стандартам. Зміцер Смак, Белсат. Віцебскія міліцыянты прыходзяць дамоў да людзей, якіх прыцягвалі да адказнасці за ўдзел у палітычным супрацьстаянні 2020 года. Як паведамляе Віцебская вясна, правяраюць месца рэгістрацыі і тэлефоны. Вынікам такіх правяранняў сталіся некалькі адміністратыўных справаў за так званы распаўсюд экстрэмісцкай прадукцыі.
Адно, што прыходзіць, калі глядзець на календар, гэта вось менавіта чарговая гадавіна вось гэтых пратэстаў 2020 года. Безумоўна, улада не можа не напамятаць тым людзям, якія прымалі удзел у пратэстах 2020 года, не напамятаць пра сябе, вось па месцу прапіскі з'явіцца, паглядзець тэлефоны, правесці гутаркі, сабраць дадатковую інфармацыю, як яна звычайна гэта робіць. Віцебская міліцыя ідзе паводле спісаў прозвішчаў, якія ўнесла ў базу беспарадкі. Праваабаронцы не выключаюць, што падобныя візіты міліцыі да былых пратэстоўцаў магчымыя і ў іншых рэгіёнах Беларусі. Што да Віцебску, то падазраваных у распаўсюдзе экстрэмісцкай інфармацыі чакаюць адміністратыўныя суды, магчымыя штрафы і арышты. Акрамя таго, паводле Вярхоўнага суда з пачатку года паводле экстрэмісцкіх артыкулаў асудзілі 11 няпоўнагадовых. Звестак пра колькасць дарослых суд не публікаваў. Месяц да новага навучальнага года, а значыць, пачаўся гарачы сезон на рынку арэнды жытла. Беларусы актыўна шукаюць кватэры, спадзеючыся заняць жытло як мага танней. Гэтага не змаглі абмінуць махляры і агенцтвы нерухомасці. Як не трапіць у пастку праз прывабныя абвесткі і не страціць грошы, разбіралася Марыя Сысой. Мінус 1000 рублёў, падарваная вера ў людзей і заяву ў міліцыю. Так для двоих мінчукоў скончыўся пошук арэнднай кватэры. Пачыналася ўсё з абвесткі на куфары, камунікацыі ў тэлеграме і перадаплаты. Хозяйка предложила мне внести предоплату для того, чтобы забронировать квартиру. Соответственно, я внесла ей небольшую сумму. После этого хозяйка перестала отвечать на телефон, а также на мои сообщения. Разом з сезонным павышэннем попыту на кватэры міліцыя фіксуе і актывізацыю арэндных махляроў. Вы бачыце прывабную абвестку, часцей на куфары ці ў тэлеграм-канале. На фота добры ремонт, а кошт болей чым адэкватны. Вам кажуць шмат ахвотных, але можна забраніраваць кватэру. Просто пералічыце грошы. Ашуканцы могуць быць вельмі пераканаўчымі. Чтобы вызвать доверие, собеседница оперативно прислала в мессенджере фото своего паспорта. Поверив документальному подтверждению, потерпевшие перечислили деньги на указанный счет. Нядобрасумленнасць можа напаткаць і ў агенцтве. Гэтак літаральна учора Міністэрства юстыцыі спыніла ліцэнзію агенцтва «Атлас нерухомасці». Рыэлтары там бралі перадаплату да таго, як жытло ўвогуле знаходзілі, што забаронена. Летась гэтаму агенцтву ўжо прыпынялі дзеянне ліцэнзіі. Але нават пасля гэтага агенцтва сваю прыбытковую схему не згарнула. Хто звяртаўся ў агенцтва «Атлас нерухомасці»? Сёння аформілі дамову, а мне проста кідаюць абвесткі з сайтаў і кажуць тэлефанаваць. То бок я выконваю працу агента. Тэлефаную паводле абвестак. І добра, каб прыязджаеце і глядзіце. А мне ў адказ: мы вам ператэлефануем. Кідаюць слухаўкі. Альбо ўжо не актуальна. Выкладаюць фейкавыя кватэры на куфар, бяруць папярэднюю аплату. У так званую дапамогу ў пошуку жылля ўваходзіць выдача пары нумароў для самастойнага абзвону. Таксама скінулі адзін варыянт занядбанай кватэры і сказалі праз тэлефон не казаць, што я з гадаванцам. Яшчэ і потым абураліся, калі прыйшоў за грашыма на наступны дзень. Максімальна агідныя цёткі, вельмі не раю. І вось што раяць эксперты, каб не нарвацца на ашуканцаў. Найперш спраўджвайце, ці фота ў абвестцы ўвогуле рэальныя, а не скрадзеныя. Не пералічвайце ніякай перадаплаты, броні ці задатку. Прынамсі, пакуль не пабачыце кватэру і арыгіналы дакументаў на ўласныя вочы. Ну а прозвішчы агентаў нерухомасці варта верыфікаваць праз сайт палаты рыэлтараў і плаціць толькі пасля падбору жытла. Марыя Сысой, Белсат. 10гадовы менскі хлопчык вынес з бацькоўскай кватэры больш за 200 000 долараў у эквіваленце. Меркаваў, што ратуе сям'ю ад крымінальнай справы, але насамрэч стаўся ахвяраю тэлефонных махляроў. Міліцыя апублікавала званок бацькі на інфалінію. Короче, его развели на деньги мошенники. Он говорит, что он признается, что подписал договор о неразглашении. Короче, все понятно. Он выходил сейчас гулять, долго гулял. Короче, он все деньги вынес. На гэтых кадрах бачым, як хлопчык накіроўваецца з грашыма ў вызначанае махлярамі
месца. Паколькі сума вялікая, выносіў бацькоўскія зберажэнні ў 2 этапы. Злодзеі суправаджалі яго праз відэасувязь. Каб кур'ер паспеў забраць трафей і выехаць, хлопцы прасілі даўжэй заставацца на вуліцы і не казаць пра зробленае бацькам. Міліцыя затрымала кур'ера, аднак той ужо перавёў грошы за мяжу. Россия и Украина чарговую ноч запар абменьваюцца ўзаемнымі ударамі. Пры атацы на Кіеў і Кіеўскую вобласць загінулі 17 чалавек, яшчэ больш за 40 пацярпелі. Удары былі здзейсненыя па лагістычных цэнтрах украінскай сталіцы. Пад агонь трапіў найбуйнейшы склад маркетплейсу «Розетка», сартавальны цэнтр новай пошты ды чыгуначная станцыя. Натура. Украіна, у сваю чаргу, паразіла чарговы склад Wildberries. Гэтым разам у Тульскай вобласці. Гэта ўжо 15-ы лагістычны аб'ект на тэрыторыі Расіі, атакаваны ЗСУ. Украінскі блогер Сергей Флэш-Бескрэснаў выказаў думку, што Расія цяпер будзе актыўней атакаваць украінскую лагістыку. Паводле яго, атакаваць будуць без разбору. На жаль, так будзе далі. На жаль, так будзе далей, пакуль у ворага ёсць балістыка. Паводле маіх ацэнак, недзе 100 балістычных ракетаў штомесяц вораг можа запускаць да нас. Цяпер шчыльнасць павялічаная, бо ім патрэбная такая паказальная рэакцыя. Цяпер атака адбываецца часткова за кошт рэзерваў, а далей атакі будуць прыкладна 100 ракетаў штомесяц. Пад Менскам у індустрыяльным парку «Вялікі камень» паскоранымі тэмпамі дабудоўваюць склад Wildberries. Пра гэта ў эфіры дзяржаўнага тэлеканалу «Первый інфармацыйны» распавёў намеснік кіраўніка парку Кірыл Карацеў. Паводле яго, цэнтр агульнаю плошчаю амаль 140 тысяч квадратных метраў могуць увесці ў эксплуатацыю паралельна з завяршэннем будаўнічых работаў. Кампанія ўжо набірае персанал на аб'ект. Строительство идет даже не то, что в графике, с опережающим темпом, потому что, к сожалению, те обстоятельства, которые сейчас складываются на территории Российской Федерации, заставляют инвестора строить быстрее, максимально быстро, чтобы его полностью запустить в эксплуатацию. Аднак пазней прэс-служба Wildberries заявіла выданню «Менская праўда», што будаўніцтва ідзе ў адпаведнасці з зацверджанымі планамі. А інфармацыя пра яго паскарэнне або перанос складоў за межы Расіі не адпавядае рэальнасці і толькі стварае ажыятаж вакол звычайных працоўных працэсаў. Урад стымулюе продаж харчоў краіны так званай далёкай дугі. Прадпрыемствы-экспарцёры харчавання змогуць атрымліваць кампенсацыю часткі транспартна-лагістычных выдаткаў пры экспарце за межы СНД, напрыклад, у краіны Афрыкі ці Азіі. Адпаведную пастанову падпісаў прэм'ер-міністр Аляксандр Турчын. Напрыклад, кампенсацыя транспартавання масла, сыру і дзіцячага харчавання складзе 50% выдаткаў, а для мяса птушкі, сухога малака і сыроваткі 30% выдаткаў. Дапамогу атрымаюць толькі тыя прадпрыемствы, якія павялічаць пастаўкі сваёй прадукцыі ў канкрэтную краіну як мінімум на 10%. Частковая кампенсацыя выдаткаў будзе толькі ў 2027 годзе за лагістыку паводле кантрактаў, зрэалізаваных у другой палове гэтага года. Беларусаў пазбавілі адной з галоўных установаў, якая займалася сучасным мастацтвам. Савет міністр пастанавіў закрыць Нацыянальны цэнтр сучасных мастацтваў. З 2015 года установа ладзіла выставы, міжнародныя праекты і займалася зборам твораў сучасных беларускіх мастакоў. Фонд Нацыянальнага цэнтру сучасных мастацтваў налічвае амаль 5000 твораў айчыннага выяўленчага мастацтва другой паловы 20-го стагоддзя. Выставачныя пляцоўкі цэнтру былі арыентаваныя эксперыментальныя кірункі новых аўтараў і фарматы. За плячыма установы арганізацыя нацыянальных павільёнаў на 3 венецыянскіх біенале, трыенале сучаснага мастацтва і нацыянальная прэмія ў сферы выяўленчага мастацтва. Цяпер функцыі цэнтру перакладзеныя на Беларускую дзяржаўную акадэмію мастацтваў. Ёй жа часткова перададуць і бюджэтныя сродкі, запланаваныя на НЦСМ.
калі мы бачым, што адбывалася з гэтым цэнтрам за апошнія, скажем, 5 гадоў, то гэта паступовая дэградацыя, таму што замест сучаснага эксперыментальнага мастацтва больш за ўсё гэты цэнтр вымушаны быў займацца прапагандай, фактычна ідэалагічным мастацтвам, прасоўванню контента, які ўжо адпавядаў хутчэй дзяржаўнай замове, а не уласна мастацкай творчасці. Плюс да таго ж дадалося, відаць, агульнае падазронае стаўленне да беларускага мастацтва, незалежных мастакоў, іх удзел у падзеях 2020 года, і, як я ведаю, былі пэўныя прэтэнзіі і да кіраўніцтва Нацыянальнага цэнтра сучасных мастацтваў з гэтай сувязі. Дзяржава заахвочвае беларусаў рэгістраваць уласных сабакаў і плаціць адпаведны падатак. Дэпутатка палаты прадстаўнікоў Алена Хіля распавяла, што на сабраныя сродкі чакаецца фінансаванне новых пляцовак для выгулу вашых чатырохногіх, а таксама дапамога жывёлінаў у прытулках. Стандартная стаўка падатку на хатніх сабакаў 14 рублёў на квартал. У Менску для звычайных пародаў стаўка зменшаная – 11 рублёў 10 копеек. Каля 3 мільёнаў рублёў на год дзяржава недаатрымлівае з падатку на сабак, зарэгістраваных у кватэрах, заявіла дэпутатка. Падатак і абавязковую рэгістрацыю сабак увялі 1 студзеня 2025 года разам з законам аб адказным абыходжанні з жывёлінамі. Тады ж з'явіліся новыя правілы выгулу і дадатковыя патрабаванні да ўладальнікаў асобных пародаў, невыкананне якіх пагражае штрафамі. Стаць на дне, былым дне нядаўна перасохлай ракі. З аднолькавым поспехам гэта можна зрабіць як у Беларусі, гэтак і амаль па ўсёй Еўропе. Рэкі мялеюць, энергетыка ўжо адчувае наступствы спёкі, а навукоўцы папярэджваюць. Гэта новая кліматычная рэальнасць. Тэму працягне Валера Руселік. Кожны раз, як прыходжу на Віслу, не пазнаю яе. Вада сыходзіць літаральна на вачах. Яшчэ адносна нядаўна вось гэтай выспы не было. Улады Польшчы супакойваюцца, незважаючы на экстрэмальную спёку і трывожна нізкі ўзровень вады ў рэках краіны, пра што была абмежаваная праца часткі энергаблокаў, пагрозы блэкауту на сёння няма. Стабільнасць сістэмы забяспечваецца ў тым ліку дзякуючы аднаўляльным крыніцам энергіі. Тым часам рэкі рэкордна плытчэюць па ўсёй Еўропе. Вады не хапае не толькі для карабельства, але і для ахалоджвання рэактараў АЭС. Гэтак Вугоршчына і Румынія ўжо спынілі працу сваіх атамных электрастанцыяў з-за рэзкага падзення ўзроўню вады ў Дунаі. У суседняй жа Аўстрыі разам з гідралагічнымі антырэкордамі фіксуюць і энергетычныя. Замест традыцыйных для гэтай пары 4-5 тысячаў мегаватт па ўсёй краіне выпрацоўваецца каля траціны рачной электраэнергіі. Узровень вады ў рэках Аўстрыі цяпер на рэкордна нізкім узроўні. Гэта можна ўбачыць на афіцыйных гідралагічных пастах. Нават мой бацька, які сочыць за ракой Эрляўф ужо 80 гадоў, напрыклад, ведае, што ў нас ніколі раней не было такога нізкага ўзроўню вады. Ніколі не было так мала вады. Не абышла кліматычная бяда і Беларусь. Гэтак Прыпяць, якую традыцыйна называюць еўрапейскай амазонкай, чарговы раз не выйшла ў весну з берагоў і сёння ўсё больш нагадвае знежывелыя пейзажы Марсу. Як сумна жартуюць палішукі, цяпер замест мора Герадота яны маюць пяскі Герадота. Гэтак у ваколіцах вёскі Чэрнічы ўзровень вады ў рацэ за апошнія сотні ўпаў яшчэ на сантыметр і складае сёння 141 сантыметр пры сярэднім для гэтай пары паказніку ў 2,5 метры. І пагатоў наперадзе Беларуся чакае прынамсі 10-гадовая засуха. Гэткі прагноз робяць адмыслоўцы Інстытуту прыродакарыстання Нацыянальнай акадэміі навук. А таму надзвычайны летні сквар ужо сёння варта называць не анамаліяй, а новую нормаю для нашай краіны. Кліматолагі не суцяшаюць. Наперадзе нас чакаюць яшчэ больш экстрэмальныя тэмпературы. А таму на ўсялякі выпадак зраблю-ка я селфі з Віслай на памяць. Валер Руселік, Белсат.
У Белавежскай пушчы зубр напаў на мужчыну. Здарэнне адбылося на польскім баку запаведнай тэрыторыі. Як сцвярджаюць відавочцы, мужчына парушыў правілы бяспекі і сам наблізіўся да дзікай жывёліны, хаця ўступаць у кантакт з імі цалкам забаронена. У адказ зубр пачаў абараняцца. Урэшце ўсё скончылася добра для абодвух. Зубр змог сысці, а мужчыну забралі мінакі на машыне. Без каментара. У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Больш навінаў на сайце нашага тэлеканалу і ў сацыяльных сетках Белсату. Інфармацыйны вечар працягне студыя Белсат, якую мы правядзём з Алесем Залеўскім. Вітаю, гаспадарства. Сёння ў нас наступныя тэмы. Першая, Лукашенка зноў марыць пра абсалютную зброю. Гэтым разам зноў супраць дронаў ужо быў лазер, калі памятаеце, што прыдумаюць на гэты раз. Ну і чаму расійскі Вагнерыс так спяшаецца дабудаваць свой найбуйнейшы хаб пад Менскам. Таксама ў выпуску улады ліквідуюць Нацыянальны цэнтр сучаснага мастацтва. Ці засталася сёння ў Беларусі прастора для сучаснай культуры і дзе яе шукаць гэтую культуру? Ужо неўзабаве ў студыі Белсат. Гаспадарства, запрашаем праз імгненне студыя Белсат. Ну што, пачынаем ад нашай традыцыйнай пытанкі. Так, вось яна тут ёсць, давай включім. Што сёння? Сёння мы пытаемся, шановнае гаспадарства, не пра дроны, так, не пра сучаснае мастацтва, хаця будуць сёння пра гэта у нас выдатныя спікеры, а пра рэпрэсіі. Так, менавіта, як трошачкі раней я распавядала, сілавікі зноў прыходзяць да ўдзельнікаў пратэстаў 2020 года. У сувязі з гэтым, гаспадарства, мы ў вас пытаемся, чаму, на вашу думку, сілавікі зноў пайшлі па адрасах пратэстоўцаў 2020. І даем вам наступныя варыянты адказаў. Хтосьці баіцца паўтору 2020-га. Руцінная дзеля птушачкі. Націснуць і вымусіць іміграваць. І варыянт не ведаю. Калі вы маеце таксама нейкі свой варыянт, то, калі ласка, можаце пісаць яго ў каментарах пад нашай трансляцыяй. Ці, магчыма, гісторыю, што ўжо да вас прыходзілі і чым цікавіліся пры гэтым, так, каб былі падрыхтаваныя іншыя беларусы, бо, ну, шмат, дапускаю, беларусаў у гэтай базе беспарадкі знаходзяцца, і далёка не ўсе, канешне ж, выехалі, эмігравалі. Вось, да, пра эміграцыю у нас таксама варыянт ёсць. Мы ж абмяркуем гэту тэму ў тым ліку з Уладзімірам Жыгарам, прадстаўніком Белполу, які неўзабаве з'явіцца ў гэтай студыі, але пачнем наше абмеркаванне ад больш шырокай тэмы пра нашу з вамі бяспеку, бо чым часцей украінскія дроны атакуюць склады і лагістыку ў Расіі, тым больш прыкметаў таго, што Беларусь рыхтуецца да новай ваеннай рэальнасці. Лукашенка даручыў падумаць над стварэннем абсалютнай зброі. Гэта была цытата супраць беспілотнікаў. У расійскі Wildberries паскарае будаўніцтва свайго найбуйнейшага лагістычнага цэнтру пад Менскам. Новы склад расійскага маркетплейсу з'явіцца ў індустрыяльным парку «Вялікі камень». Паводле беларускіх чыноўнікаў будаўніцтва ідзе нават з апярэджаннем графіку і павінна завяршыцца ўжо да 2027 года. Лукашенка ж не ўпершыню марыць пра ўласную антыдронавую суперзброю. Яшчэ ўвесну ён выказваў спадзеў на беларускую лазерную сістэму. Адначасова ўлады працягваюць узмацняць кантроль і ўнутры краіны. Сілавікі зноў вяртаюцца да ўдзельнікаў пратэстаў 2020 года, а напярэдадні канферэнцыі «Новая Беларусь», якая мае адбыцца ўжо гэтыя выходныя 8 і 9 жніўня, актыўна збіраюць інфармацыю пра яе магчымых удзельнікаў. Так, пакуль што паведамленні пра гэтыя магчымыя рэпрэсіі, бо у нас даходзіць толькі з Віцебска, ад праваабаронцаў Віцебскай вясны, таму
шановныя так гледачы, хто мае іншую інфармацыю, што таксама такое адбываецца ў іншых рэгіёнах, калі ласка, паведамляйце нам. Мы ведаем, што на сёння праваабаронцы працуюць у вельмі складаных умовах, і акурат прадстаўнікі праваабарончага цэнтру «Вясна» кажуць пра тое, што такі ж самы пераслед можа быць не толькі ў Віцебску, але і ў іншых рэгіёнах краіны. Таму, калі ласка, калі ёсць такая магчымасць, паведамляйце праваабаронцам. Ну, як бачым, ужо наш першы спікер, здаецца, тэхнічна гатовы падключыцца да нашага эфіру. Прадстаўнік Белпола Владзімір Жыгар з намі на відэасувязі. Вечар добры, спадар Владзімір. Добры вечар. Добрый вечер. Так, ну, пачнем па чарзе, да рэпрэсій дойдзем. Пачнем ад гэтай гучнай заявы чарговай Александра Лукашенка датычна абсалютнай зброі. Зноў загаварыў пра неабходнасць стварыць штосьці супрацьдзеяння БПЛА. Раней былі размовы пра беларускі лазер. Я бы, можа, здалёк з вамі знайшоў бы да гэтую тэму. Спадар Владзімір, а ў прынцыпе, наколькі гэта ўвогуле рэалістычная задача? Ці цяпер хтосьці у свеце, з лідараў, не лідараў, вайсковым, па вайсковай узбраенні мае такі падобны універсальны сродак супраць дронаў? Ну, насколько известно, в принципе, у Китая, у США и, если не ошибаюсь, у Израиля есть определенные наработки по данному направлению, но представить, например, что Беларусь сможет нечто подобное произвести и поставить это на такой серийный выпуск и использовать, ну, честно говоря, возникают очень такие серьезные сомнения, потому что как раз сегодня лично я работал с определенными документами, которые свидетельствуют там о будущем, именно в целом по Беларуси, и в том числе касаемо там ГВПК. Не о каких там лазерах речь не идет, там идет больше о еще большей кооперации Беларуси и России именно в военно-промышленном комплексе. Спадар Владзімір, ну я таксама перад эфірам, каб ужо не гуляць в адны варота у гэтай дыскусіі, што нібыта вось там беларускі ВПК там не здольны, але я паглядзеў, што калісьці беларускі ВПК быў здольны выпускаць канкурэнтныя рэчы, і нават тая ж самая сістэма ПВО, заснаваная на ракетах этих С-125. Зараз тут эта аўдыторыя, магчыма, не шмат што кажа, але я толькі пералічу, што ў нас, в прынцыпе, ёсць напрацоўкі. Да? Гэта і прадпрыемства «Пелінг», которое цяпер актыўна працуе на расійскай ВПК і вайну ва ўкраіне, і ва ўсіх санкцыйных спісах, але яшчэ 10-15 год таму ён рабіў прыцэлы, якія нават ставілі ў французскім войску, вось, у натаўскім войску. Ну і цяпер я паглядзеў, мы збольшага толькі вось боепрыпасы прадаем Расіі, так? Няўжо вось гэтыя тэхналогіі базавыя, которые былі в нулявых годах, яны ўжо сёння не актуальныя? Ну, некая ж база тэхналагічная, навуковая ёсць у беларусаў, да? Тыя ж самыя паланезы. У чым тут можа быць праблема? Чему мы не можем створить? Ну, смотрите, если говорить, во-первых, это было когда-то давно, это было 20 лет назад. И за эти 20 лет, в общем-то, все шагнули вперед, а Беларусь, в принципе, сделала шаг вперед, потопталась и вернулась назад, потому что основным рынком сбыта является Россия. Там не нужны какие-то, там, не знаю, высококлассное оборудование, какие-то узлы высококлассные. Там поставляют туда то, что им необходимо, то, что, в общем-то, какие-то корни, можно сказать, лежат в Советском Союзе. Поэтому, да, сейчас Пелинг, Планар, МЗКТ, Интеграл. Для того, чтобы развиваться, нужны деньги. Для того, чтобы находить новые рынки сбыта, нужно новое высококлассное оборудование. Но когда ты работаешь на войну, за это ты получаешь санкции, в общем-то, ну, наивно считать, что ты сможешь находить откуда-то деньги и выходить на мировой рынок. Поэтому сейчас, в принципе, все белорусские предприятия заняты тем, что поставляют то, что нужно русским, и модернизируются именно в этом контексте. Ну, я тады даблю яшчэ одно пытанне ёсць уже па гэтых універсальнай этой зброі ці абсалютнай зброі, як сказаў Лукашенко, і да іншых матываў. А магчыма, такі варыянт, як ужо Беларусь неаднойчы рабіла ў тых жа самых нулявых, гэта калі проста мы не здольныя стварыць сваю тэхналогію, дык мы ці то пазычаем, ну ці то наўпрост нават і крадзем, а проста там сваю налепачку, гарызонт наклеіваем. Напрыклад, у дадзеным выпадку той жа Кітай, вы назвалі сярод краінаў лідараў, так, у дронавай этой бяспецы,
мог бы падзяліцца з намі такімі распрацоўкамі, тым больш паводле там дыпламатычнага рангу адносіны паміж намі і Пекінам знаходзяцца на высокім узроўні. Ну, на самом деле, даже на эту ситуацию можно посмотреть через призму того же самого полонеза. Потому что полонез – это часть, это белорусского производства, ну а часть, в том числе ракеты, это китайского производства. А Китай решил не передавать никакие там условно чертежи, либо вообще схемы, как это там производится, как это все компонуется. И поэтому сейчас Беларусь активно уже несколько лет разрабатывает реактивные двигатели, пытаются находить взрывчатку, пытаются это все комбинировать для того, чтобы был, скажем так, такой полный цикл производства этого РСЗО. Но ситуация такова, что нету производств, которые производят взрывчатку, приходится все равно это закупать. Беларусь сталкивается с серьезными проблемами по данному направлению, и пока развитие именно своего такого ракетостроения, если можно так выразиться, идет не теми темпами, которые хотелось бы Лукашенко. А тым больш як в Украіне, так? Это безусловно. Спадар Владимир, ваша ініцыятыва Белпол, як і сёння вы таксама ўзгадалі, вельмі шчыльна сочыць за прадпрыемствамі, якія дапамагаюць Расіі весці вайну, за беларускімі прадпрыемствамі. У сувязі з сітуацыяй вакол Wildberries і сённяшняй інфармацыі, што паскоранымі тэмпамі дабудоўваюць склад пад Менскам, хаця пазней яна была абвергнута прадстаўнікамі прэс-службы Wildberries. Тым не менш, пытанне, ці ініцыятыва Белпол цяпер прыглядаецца да складоў Wildberries, да магчымага развіцця гэтага прадпрыемства ў Беларусі. Ну, здесь, наверное, больше нужно спрашивать у представителей Украины, присматриваются ли они к Wildberries на территории Беларуси. По сути, Беларусь становится своего рода таким перевалочной базой, сборочным цехом. Это же не в первый раз. То есть, когда мы говорим, например, по Wildberries, это одна ситуация. Но, в принципе, то же самое происходит и с теми предприятиями, которые работают на войну. Такие же предприятия находились в России. Белорусские работники белорусских предприятий ездили в Россию обучаться, как работать на тех или иных линиях, и возвращались потом в Беларусь. Но со временем этих просто предприятий в России не стало, просто благодаря, скажем, высококлассной работе вооруженных сил Украины. И Россия в какой-то мере прячет определенные предприятия, важные предприятия на территории Беларуси для того, чтобы понимать ударов по Республике Беларусь. Станет ли переломным, например, открытие там какого-то склада на территории Беларуси компании Wildberries? Не думаю. В связи с той работой, которую проводит Украина, думаю, что это как-то коренным образом не повлияет на эту компанию, в лучшем случае. В лучшем смысле этого слова. Спадар Владимир, раз мы уже тады говорим про Wildberries, мне это увесь час пытанне мучае, бо мы дагэтуль таксама можа збольшага пытання да украінцаў ці там расіянаў, якія ў гэтым канфлікту наймацней замяшаныя, але мы таксама тут саўдзельнікі пэўныя, правільна, таму як бы маем права гэта абмяркоўваць. Сама эфектыўнасць гэтых удараў па Wildberries і прычыны гэтых удараў Кіеў тлумачыць вельмі па-рознаму, часам размыта. То там тлумачачы, што гэта там крэдытная вся сістэма праз ВТБ банк, который крэдытуе гэтую арганізацыю, вся ляжа і там хаос пачнецца эканамічны, то гэта таму, што там двайнога прызначэння шмат тавараў працавалі, так? Але я таксама вось паглядзеў, што там 30-40%, як кажуць тыя ж мясцовыя расійскія эксперты, гэта крупны бізнес, як правіла, з Китая і з Індыі. І вось на вашу асабістую думку, з вашай перспектывы, гэта не можа быць такі таксама своеасаблівы удар Украіны па Китаю, по китайским интересам у России и по ее, скажем так, политике такой нейтрально, которая вынікае и падтрымка у выніку, да, российской вот этой войсковой агрессии, бо уже колькі там экспертаў кажа, что реально, калі Китай захоча спыніць эту войну, он просто спыніць падтрымку России, да, але гэтага не робіць. Вы тут не бачыце таксама сувязь, что вось гэта можа быць удар по интересам Китая, ну и ў нашым выпадку гэты Wildberries беларускі, да, знаходзіцца на тэрыторыі Вялікага Камня.
кітайскіх інвестыцыяў, так, тэрыторыя, так, таму тут таксама можа асаблівая быць пагроза для гэтага склада. Як вы бачыце? Ну, если говорить про какие-то угрозы для Беларуси, тут нужно понимать, ничего в Беларусь не полетит, пока с Беларуси по Украине ничего не полетит. И я не думаю, что склад Wildberries на территории Беларуси будет одной из первых целей. Других целей достаточно, непосредственно те предприятия, которые производят боеприпасы, оптику, микрочипы, те же самые НПЗ. Вот это как бы первые компании, первые объекты, которые могут попасть под удар. Удар ли это по Китаю? Я не скажу, что это удар, но это такое обозначение позиции. Потому что на самом деле мы это видим даже по ситуации в Беларуси. Китай, он не хочет работать напрямую, поставляя какие-то товары двойного назначения, либо активно участвовать в передаче каких-то своих разработок. Но он готов поставлять какие-то комплектующие. С теми же самыми прицелами для бронетанковой техники он был готов производить определенную работу, то есть какие-то части от прицелов делались в Китае. Причем это делалось не по какой-то скидочной цене, а только, в принципе, по достаточно нормальной цене. И чертежи, и весь техпроцесс переводился на китайский язык. И это делалось в Китае, Китай на этом зарабатывал, он поставлял в Беларусь уже какие-то части, это все потом компоновалось и продавалось как единый такой продукт в Россию. Поэтому Китаю, в принципе, война это удобно. А он торгует достаточно серьезно. И с Россией он торгует достаточно серьезно. И с Беларусью он прекрасно осознает, что те или иные товары, они в конечном итоге попадают на войну. Непосредственно Китай продал заводу корпусных изделий линию по запрессовке взрывчатых веществ. Также Беларусь очень активно рассматривает именно Китай как страну, которая будет поставлять в Беларусь части для взрывчатки, которые они производят в Беларуси. Поэтому Китаю это все, безусловно, удобно. И те удары, которые наносит Украина, наверное, такое обозначение позиции, но не думаю, что это прям такой непосредственно удар по Китаю. То змяняем, спадар Владимир, тему на ўнутраную палітыку. Здавалася б, тут незалежныя інстытуты ў выгнанні, палітычныя, грамадскія, офіс Святланы Ціханаўскай, аб'яднаны пераходны кабінет. Зразумела, з якой нагоды вось цяпер у медыйных публікацыях з'яўляюцца інтэрв'ю і нагадванне пра тое, што вось канферэнцыя Новай Беларусі з 8 жніўня у Варшаве з нагоды 6-й гадавіны падзеяў выбараў у Менску 2020 года і гэтак далей. Тут зразумела вось это іх палітычны дэмакратычных сілаў капітал 2020 год. А чаму сілавікі і беларускія ўлады ў Беларусі зноў падымаюць гэтую тэму вось сваімі дзеяннямі, як паведамляюць праваабаронцы з Віцебскай вясны, ходзяць па адрасам 2020 года людзей, которые унесены ў гэтую базу беспарадкі, якія былі там недзе заўважаны, прыкмечаныя. Што гэта такое з іх боку? Навошта ім падымаць гэтую тэму? Не самую зручную для іх? Потому что они прекрасно осознают, что происходит. И никакой, скажем так, никакой разморозки в Беларуси нет. Никто там не перевернул страницу. Они все прекрасно понимают, что если ты не будешь закручивать гайки, если ты не будешь давить, а если при этом милиция еще на это все смотрит с такой точки зрения, что не дай бог, через 6 лет закатывания в асфальт всего, кто-то 9 августа возьмет и выйдет, даже если это будет 10-15 человек, это будет просто кошмар для системы. Поэтому они все прекрасно понимают. Репрессии в Беларуси не остановились. Их замаскировали, их какие-то репрессии спрятали. Часть, например, просто подают не как репрессии, а как какие-то условно-экономические, не имеющие к политике какие-то дела. Но ничего, в принципе, в Беларуси не изменилось. Система прекрасно помнит август 2020 года. Она прекрасно осознает, что если она упустит инициативу даже на секунду, то август 2020 года может повториться. Что нет никакого внутри общества согласия, мира и любви друг к другу. И поэтому они
это делают и будут делать, и, в принципе, как я уже сказал, ничего не меняется. Так, ну адзінае, што шкада будзе так, што ну вось якая мэта гэтых дзеянняў, каб бо і так шмат з'язджае з Беларусі, ці каб это не павялічвала эміграцыю з іншага боку. Их идея простая: запугать, показать, кто здесь главный, да. Чтобы, не дай бог, вы не подняли голову. Да. Дзякуй вялікі за размову. Владимир Жыгар, прадстаўнік ініцыятывы Белпол, быў з намі на відэасувязі. Дзякуй. Ну а цяпер да навінаў рэгіёнаў, жыцця рэгіёнаў. Гэтую рубрыку мы робім разам з БГ Медыя. Ну і пачынаем з поўдня, з берасця. Новае адключэнне гарачай вады, чарговае, выклікала хвалю абурэння ў сацыяльных сетках. Асабліва людзей раздражняе тое, што рамонт супаў з самаю моцнаю спёкаю, калі тэмпература паветра набліжаецца да 40 градусаў. Гараджане адкрыта пытаюцца ў камунальнікаў, чаму адключэнні адбываюцца ледзь не кожны месяц. Жыхарка Берасця апублікавала вось гэты эмацыйны зварот у Трэц. Маўляў, толькі за апошнія 2 месяцы гарачую ваду ў іхным доме адключалі ўжо каля 5 разоў за 2 месяцы. І зараз давядзецца зноў жыць без вады ўвесь тыдзень у самыя гарачыя дні лета. Пры гэтым амаль адначасова дзяржаўнае тэлебачанне распавяло пра так званую часовую цепласетку, якая павінна дазволіць праводзіць рамонт без спынення падачы гарачай вады. Аднак у гараджанаў узнікае лагічнае пытанне. Калі такая тэхналогія існуе, чаму жыхары асобных раёнаў па-ранейшаму некалькі разоў на лета застаюцца без гарачай вады? Ну, бо існуе толькі ў тэлебачанні. Так, да наступнай Альбо ў тэмы. планах. Вось. А цяпер пераносімся на Гомельшчыну. Да абласных дажынак у Калінкавічах застаецца менш за месяц. Улады рапартуюць пра маштабнае добраўпарадкаванне і абяцаюць завяршыць усе работы ўжо да 1 верасня. І зноў абяцанне. Так. Але самі жыхары, так, тут уже вы можете самі працягнуць, все часцей кажуць, што за прыгожаю карцінкаю для свята па-ранейшаму хаваюцца старыя праблемы. Да дажынак у горадзе рамантуюць плошчу, дом культуры і больніцу, пашыраюць галоўную вуліцу, мяняюць асвятленне, брукі, ствараюць новыя паркоўкі. Падчас інспекцыі старшыня гомельскага аблвыканкаму Іван Крупко падкрэсліў, усе работы павінны быць завершаныя без шкоды для камфорту жыхароў. Аднак у сацыяльных сетках мясцовыя жыхары малююць іншую карціну. Паводле іхных словаў, цэнтральныя вуліцы сапраўды пачалі выглядаць сучасней, але дастаткова завярнуць у двор і можна ўбачыць разбітыя пад'езды да дамоў, ямы на дарогах, праблемы, якія так і не зліквідавалі. Шмат нараканняў выклікала і высяканне дрэваў. Людзі пішуць, што разам з рамонтам калінкавічы губляюць сваю зеляніну, а новага бруку ў горадзе робіцца ўсё больш. З гэтай зелянінай сапраўды праблемы ў многіх гарадах цяпер беларусы б'юць у набат ужо мясцовыя жыхары ў сацыяльных сетках. Я дапускаю, што это вось нешта супер звязана, ну просто што это праца з зелянінай у горадзе, это вельмі дорага і мае быць прафесійна, каб это так, менавіта тое, што адбываецца прынамсі на галоўным праспекце, калі замест дрэваў, якія сядзяць у зямлі, яны раптам з'яўляюцца ў кадушках, і людзі таксама гэта моцна абмяркоўваюць, а ўлады тлумачаць, што іначай дрэвы не выжываюць. Не выжываюць, проста іначай яны рабіць не могуць, не ўмеюць. Вось якая праўда, у іншых гарадах еўрапейскіх все гэта могуць і ўмеюць. Але мы ідзем далей. Улады Гарадзенскай вобласці зноў абяцаюць вярнуць да жыцця мясцовы аэрапорт. Маўляў, інфраструктура ўжо амаль цалкам гатовая. Засталося вызначыцца з маршрутамі. Але менавіта яны і выклікалі гарачыя спрэчкі сярод мясцовых жыхароў. Старшыня гарадзенскага аблвыканкаму Юрый Караеў паведаміў, што пасля рамонту ўзлётнай паласы і навігацыйнага абсталявання аэрапорт адновіць працу. У якасці першых магчымых напрамкаў называюцца Масква, Санкт-Петербург, Краснодар і Ростов. Улады спадзяюцца, што новыя рэйсы дапамогуць развіццю турызму, павялічыць прыток гасцей у рэгіён, аднак у сацыяльных сетках шмат якія гарадзенцы прызнаюцца. Саму ідэю запусціць аэрапорт яны падтрымліваюць, але палёты выключна ў Расею іх не цікавяць.
Людзі хацелі б бачыць рэйсы ў еўрапейскія гарады, а таксама ў папулярныя турыстычныя краіны – Турцыю, Егіпет ці Грузію. Пры гэтым ёсць і тыя, хто лічыць, што рэйсы ў расійскія гарады таксама будуць запатрабаваныя і дапамогуць развіццю эканомікі. У выніку галоўная дыскусія цяпер ідзе ўжо не пра тое, ці патрэбны горадні аэрапорт, а пра тое, куды з яго павінны лётаць самалёты. Ну і да наступнай нашай вялікай тэмы. Урад Беларусі ліквідуе Нацыянальны цэнтр сучасных мастацтваў. Яшчэ некалькі месяцаў таму установа спыніла выставачную дзейнасць і пачала вяртаць аўтарам іхныя працы, а цяпер Савет міністраў паставіў кропку ў яе гісторыі. Але ці сапраўды гаворка толькі пра адну дзяржаўную установу? Ці гэта ўжо знак таго, што сучаснаму мастацтву ў сённяшняй Беларусі проста не засталося месца? Нацыянальны цэнтр сучасных мастацтваў з'явіўся ў 2015 годзе пасля аб'яднання музею сучаснага мастацтва і творчых майстэрняў. Цяпер урад распарадзіўся ліквідаваць установу да канца лістапада, не падаўшы прычыну такой пастановы. На гэтым фоне вядомы творца, удзельнік венецыянскага біенале Сергей Грыневіч сцвярджае, што каля 70% беларускіх мастакоў сёння застаюцца ў негалосных чорных спісах. А пасля 2020 года шмат хто быў вымушаны з'ехаць з краіны або адмовіцца ад выставаў. Дык што сёння засталося ад беларускай сучаснай мастацкай сцэны і дзе яе шукаць? Вось бадай. І можна знайсці асноўнае пытанне. Ну і пытаемся мы гэта ў нашага наступнага спікера Павел Баркоўскі, які прадстаўляе аб'яднаны пераходны кабінет у справе нацыянальнага адраджэння. З намі на відэасувязі. Вітаем вас. Добрый вечар. Добрый вечар. Спадар Павел, вось гэты сам цэнтр сучасных мастацтваў, ці можаце расказаць коратка, што канкрэтна ён сабе ўяўляў, што мы сёння страцілі? Мы сёння фармальна страцілі нейкую там фармальную там нейкую установу культуры, которых і так сотні, да? У Беларусі гэта больш такая сімвалічная была страта, ці сапраўды мы страцілі штосьці большае? Раскажыце нам. Трэба ўлічыць, што цэнтр займаўся доўгі час вельмі шмат дзейнасцю, якая якраз датычылася замежнай супрацы беларускіх мастакоў у межах розных прэзентацый. І вось тое, што, напрыклад, у гэтым годзе мы ведаем, што на венецыянскім біенале адчыніўся беларускі павільён, які курировал наши вядомыя мастакі, той же Миколай Халезін. Вось раней гэтымі рэчамі займаўся ў тым ліку Нацыянальны цэнтр сучасных мастацтваў. То бок фактычна улады паказваюць, што ім ужо не патрэбная арганізацыя, якая будзе займацца такога кшталту форумамі. Да таго ж, гэта была моцная яшчэ і навучальная установа, таму што там праводзіліся шмат куратарскіх заняткаў для маладых мастакоў. Там праводзіліся дыскусіі, лекцыі. То бок гэта быў цэнтр, асяродак, у якім не толькі выстаўлялася сучаснае мастацтва, але там вялося шмат працы менавіта з артыстычнай супольнасцю. І фактычна вся гэтая праца цяпер невядома куды пераносіцца, бо можна аддаць, канешне, карціны, можна аддаць памяшканне, але каму перадаць все гэтыя віды дзейнасці? Але кажуць пра тое, што перадаецца, так скажем, наробак, да, даробак Беларускай дзяржаўнай акадэміі мастацтваў і Нацыянальнаму мастацкаму музею. Ці яны здольныя будуць працягнуць, на вашу думку, усю тую дзейнасць, якая была? Ну, глядзіце, гэта ж кажуць пра тое, што перададуць будынак акадэміі мастацтваў, ці перададуць калекцыю Нацыянальны музей, але яны не змогуць перадаць традыцыю, яны не змогуць перадаць калектыву амаль 50 супрацоўнікаў гэтага цэнтра. Гэта як фактычна паступілі з Нацыянальным акадэмічным тэатрам Янкі Купалы. Будынак захаваўся, яго перадалі іншым людзям, але ці з'яўляецца гэтая новая арганізацыя чымсьці, чым раней быў Купалаўскі тэатр? Вялікае пытанне. Значит, тут не сказал бы, что оно такое великое уже питание, досить с видовочным отказом. Я бы хотел бы на крок назад вернуться. Вот вы сказали, что этого отбылося, я правильно зразумел вас, у отказ. Менск официально это зрабіў у отказ на тое, что
на венецыянскім біенале ў гэтым годзе не было афіцыйнага стэнду Беларусі, так, ад дзяржавы Беларусь, а Беларусь прадстаўлялі вось незалежныя творцы. Это такая ответка? Я б не бачу тут такой ужо прамой залежнасці, бо, зразумела, гэта быў бы залішні эмацыйны крок з боку беларускіх уладаў. Я лічу, што праблема агулам з тым, як рэжым успрымае сучаснае мастацтва. Яно яго не адчувае ні на эстэтычным узроўні, ні яно яму ніякім чынам не блізкае духоўна. То бок, калі гэта яшчэ традыцыйныя віды манументальнага мастацтва, штосьці такое ў савецка-патрыятычным духу, пра Вялікую Адчынную вайну, тады гэта зразумела сярэдняму чыноўніку і блізка яму як бы па ідэалогіі. А калі гэта сучаснае мастацтва з яго вельмі нетрадыцыйнымі формамі, з яго пошукамі, крэатыўнасцю, ну, даруйце, для них гэта выглядае сапраўды як нейкі рассаднік вальнадумства і незразумела чаго. Таму прасцей закрыць, чым гэта ўсё кантраляваць. Хаця здавалася, толькі памяняўся там міністр культуры, а можа і таму гэта здарылася, ім стаў Марат Маркаў, былы ідэолог, так, і адзін з кіраўнікоў АНТ. Магу памыляцца ў канкрэтных рэгаліях. Вы сказалі пра тое, што яны яго не разумеюць. То бок толькі праз неразуменне ці яны бачаць у гэтым небяспеку, чаму яны так востра на менавіта сучаснае мастацтва. Бо мы ведаем, што перад гэтым яшчэ у мінулым годзе, здаецца, ці 2 гады таму у Віцебску быў зачынены таксама цэнтр сучаснага мастацтва. Ці гэта, можа, вся адна гісторыя, што проста ўлада зусім зварочвае дзейнасць у накірунку сучаснага мастацтва? Не разумеюць, значыць і баяцца, бо все, што для них незразумела, гэта выклікае страх, што гэта, магчыма, нейкі падпольны супраціў. І мы бачым, што сапраўды ў мастацкай сферы ідуць вельмі жорсткія рэпрэсіі, вельмі шмат артыстаў сапраўды трапляюць у так званыя чорныя спісы. Іх могуць пазбаўляць майстэрняў, іх могуць пазбаўляць магчымасці, напрыклад, удзельнічаць у выставах у дзяржаўных установах, ці мець нават выставы ў прыватных галерэях. Таму натуральна, што як вынік ўсяго гэтага, іх хочуць пазбавіць у тым ліку магчымасці мець вось такі цэнтр, які бы аб'ядноўваў всю гэтую дзейнасць. І яна, відавочна, будзе тады скарачацца проста таму, што інфраструктура істотна зменшыцца. Я все-таки шукаю тут таксама ў гэтай падзеі прыкметы больш шырокай, так, нейкай дзяржаўнай палітыкі. Магчыма, за гэтым стаіць той жа Гігін, які недавно таксама выказваўся супраць беларускага і незалежнага, так, каб не было ў беларускай культуры. Бо не толькі мы маем гэтую гісторыю з цэнтрам сучаснага мастацтва, выставачнымі заламі, але і з музеямі. Сёння ж прыйшла навіна пра тое, што музей паэткі Яўгеніі Янішчыц перавезлі ў Пінск. Цяпер уся экспазіцыя змяшчаецца на 2 паліцах. Экспанаты з ліквідаванай вясковай школы нарэшце знайшлі новае месца ў музеі беларускага Палесся, аднак у вельмі урэзаным фармаце. То бок, ці гэта ідзе аптымізацыя культуры ў Беларусі? Ці, вот тут цяпер пытанне, ці гэта такая аптымізацыя, ці аптымізацыя плюс праз ідэалагізацыю? То бок, все, што не падыходзіць, так, пад вось этую простую кандовую ідэю беларускай дзяржавы, чаркі і шкваркі, так, і паслухмянасці і Вялікай Адчыннай вайны, яно будзе проста не то, што не падтрымлівацца дзяржавай, а будзе ліквідоўвацца ці урэзацца, вось як гэты музей спадарні Янішчыц. Так, калі мы назіраем тэндэнцыі, яны кепскія для незалежнай беларускай культуры ва ўсіх праявах. Закрываюцца беларускамоўныя тэатры, яны пераводзяцца на расейскую мову. Змяншаецца колькасць выдавецтваў, якія друкуюць кніжкі па-беларуску. Таксама мы бачылі вось гэтыя справы супраць нават крамаў, якія гандлююць сімваламі нацыянальнымі. Гэта азначае толькі адно, што сапраўды ёсць галосны ці негалосны загад на вынішчэнне всей беларускай незалежнай культуры. І ён по-рознаму рэалізуецца, конечно, ў розных сферах. Дзесьці за кошт вот этой самай аптымізацыі, плюс дадатковы бонус для чыноўнікаў, што яны сапраўды ашчаджаюць пэўныя сродкі за кошт гэтага. І, адпаведна, гэта ўсё вядзецца толькі для аднаго. Фактычна, да страты культурнай незалежнасці Беларусі
до того, каб цалкам яе падставіць пад расійскую культуру. А вось не будзе ў нас сучаснага мастацтва цэнтра, яго ўжо фактычна няма ў Беларусі. А дзе можна беларусам знайсці сваё сучаснае мастацтва, сваю сучасную культуру? Вось гэта тая ж гісторыя, што паглядзець, што ў нас было на біенале, ці ёсць яшчэ нейкія месцы, прасторы? Ну, натуральна, што зараз прасцей знайсці беларускую культуру сучасную не ў Беларусі, на жаль. І таму, канешне, можна яе пабачыць у галерэях на выставах за межамі, там, дзе працуе беларуская дыяспара, у Польшы, у Літве, у Нямецчыне і гэтак далей. Але цяпер такая тэндэнцыя добрая стварыць лічбавыя выставы. Вось гэтыя дыгітальныя выставы якраз таксама добры сродак для людзей, які знаходзяцца ў Беларусі, прычыніцца да сучаснага мастацтва і фактычна пабачыць на свае вочы тое, што ў сучасных формах прэзентуецца як выробак беларускага незалежнага мастацтва. Натуральна, што з змяншэннем такіх пляцовак у самой Беларусі пабачыць штосьці падобнае стане цяжэй. Хіба што ў падпольных нейкіх умовах з падпольнымі выставамі, як мы гэта праходзілі ў часы Савецкага Саюза. Так, Аспар Павел, вы кажаце пра падпольная выстава, але таксама разумеем, што факт ліквідацыі Нацыянальнага цэнтра сучасных мастацтваў гэта фактычна паказанне, што шлях у беларускіх мастакоў гэта выгнанне, гэта... Ці ўнутранае выгнанне. Так. Але калі мы кажам пра выгнанне, якія ёсць на сёння звесткі у кабінета з нагоды таго, колькі мастакоў знаходзяцца за межамі і агулам ці для мастакоў беларускіх выгнанне альбо, скажем так, часовае перанясенне сваёй творчасці, як замежныя пленэры тыя ж. Гэта на лепшае, гэта дае магчымасць развіцця ці ўсё ж такі на горшае? Не існуе дакладных лічбаў таго, колькі менавіта мастакоў пераехалі за межы, тым больш некаторых частка прыязджае выключна ў межах арт-рэзідэнцый, так званых. Але натуральна, што такія праекты робяцца, іх робяць на сталай аснове розныя арганізацыі, запрашаючы беларускіх мастакоў, ангажуючы беларускіх і замежных куратараў. Мастакі, прыязджаючы, маюць час і магчымасці для таго, каб пісаць свае карціны, напрыклад, выстаўляць іх у галерэях мясцовых, і такім чынам, прынамсі, атрымліваць прастору для асабістай творчасці. Я ведаю шмат такіх праектаў, калі людзі прыязджалі, фактычна пакідалі свае працы тут, напрыклад, у Польшы, для таго, каб проста яны захаваліся і каб змагчы менавіта рэалізоўваць сабе творча, паколькі дома ў Беларусі яны такой магчымасці ўжо не маюць. На жаль, арганізаваць нейкую рэзідэнцыю ў Беларусі, гэта зараз амаль крымінальная справа. Так, і не толькі рэзідэнцыю, там нават мы недавно паведамлялі, што у лесе нават сабрацца кампаніі, гэта ўжо забяспечаны прыезд таксама да гэтай кампаніі АМАПа. Апошняе пытанне, спадар Павел, вось калі мы глядзім у будучыню, і ваш аб'яднаны пераходны кабінет менавіта гэтым і займаецца, праектаваннем будучыні, так, думкамі пра будучыню Беларусі, той ужо падчас пераменаў. І вось сам нацыянальны, што будзе цяжэй аднавіць сам нацыянальны цэнтр гэтых сучасных мастацтваў, так? Ці вось само гэта асяроддзе, так, environment, як кажуць, вось мастацкае, якое за апошнія гады, як мы тут зразумелі, ці то раз'ехалася па свеце, ці то там ва ўнутранай сваёй глыбокай эміграцыі знаходзіцца. Што гэта вот в цэлым, в глобальным значыць для беларускай культуры? Стратэгічна мы для сябе разумеем, што сёння культура гэта не проста для нас нейкая асобная сфера творчасці, гэта фактычна падмурак нацыянальнай бяспекі. То бок будзе беларуская культура, будзе беларуская ідэнтычнасць, будзе беларуская незалежнасць. Калі мы гэта страцім, то па сутнасці нішто нас ужо не будзе абараняць ад таго, каб нейкая суседняя дзяржава нас паглынула, якраз апелюючы да таго, што ніякай розніцы культурнай паміж намі ўжо даўно не існуе.
І ў гэтым сэнсе важна падтрымліваць разуменне, што культура гэта сёння моцны элемент канструявання агульнай дзяржаўнай бяспекі, і гэтаму трэба надаваць нашмат большую увагу на ўзроўні нават нацыянальных бюджэтаў. А па-другое, тое, што раз'ехалась вельмі ж беларуская культурная супольнасць, з аднаго боку выклік, але з другого боку магчымасці. Бо людзі потрапілі ў глобальныя еўрапейскія, амерыканскія кантэксты, яны навучыліся новым сродкам, новай мове, сталі больш самі заўважныя. І ёсць такая імавернасць, што якраз Беларусь адкрылася свету, і далей, калі сітуацыя памяняецца на радзіме да лепшага, гэтыя мастакі будуць прыязджаць для таго, каб перадаваць свае навыкі, сваю творчасць новым пакаленням. Гучыць прыгожа. Дзякуй вялікі вам за размову, гаспадар Павел Баркоўскі, прадстаўнік у аб'яднаным пераходным кабінеце па пытаннях нацыянальнага адраджэння, быў з намі на відэасувязі. Ну і на гэтым завершаем наше сённяшняе выданне. Для вас працавалі Анастасія Русецкая і Алесь Залеўскі. Дзякуем за ўвагу і за вашыя каментары і лайкі. Дзякуем. Добрага ўсім вечара. Пакуль.